Гэта Александр Навукович, беларускі добраахвотнік, ваяр, грамадскі і палітычны дзеяч і блогер. Першае пытанне, якое я тебе хацеў бы задаць, яно звязана з тваім шляхам да палітыкі. Што прыводзіць простых людзей, такіх як і я, якія не удзельнічалі не ў падзеях там 2001, там ці 2006, там ці 2010 года, але потым яны прыйшлі ў палітыку і гэта было не вельмі шмат часу таму. Мне цікава задаваць гэтае пытанне, каб злічыць гэта з тым, што было ў маім жыцці і паглядзець, што прыводзіць людзей і якія вось трыггеры адпрацоўваюць тут. Таму раскажы, што спадвігла табе прайсці ў палітыку? Па-першае, вітаю спадарства, дароў, дзякуй за запрашэнне. Я падпісаны на твой канал, мне падобаецца, я бачу развіццё на канале і просто жадаю табе па-чалавечы поспехаў, бо насамрэч не кепскі рэсурс. То ўзаемна. Подписывайтесь. Вось, наконт пытання палітыкі. Я шчыра скажу, я вось пытанне было даўгое, і ў мяне будзе такі ж самы даўгі адказ, бо гэта важна. Глядзіце, да 20-го года, 19-20, я не моцна цікавіўся палітыкай. Але на сённяшні дзень я разумею, што не цікавіцца палітыкай гэта злачынства. Гэта злачынства. Таму што калі ты не вырашаеш тое, што адбываецца ў тваёй краіне, за цябе гэта вырашуць. І мы сёння бачым, што не цікавячыся палітыкай у 94-м беларусы зрабілі памылку. Яны выбралі крэпкага хазяйственніка. Але багата хто ў 96-м годзе зразумеў, што гэта трагедыя і чым яна можа скончыцца. Быў найбуйнейшы мітынг, пра які я даведаўся праз прасторы інтэрнэта, бо мае бацькі таксама не цікавіліся. Калі я пайшоў у школу, пра гэта мне не казалі, і маё кола асяроддзя пра гэта не казала. Тут я хочу узгадаць Юрыя Хашывацкага і падзякаваць яму за яго творчасць, бо нават у 2006 годзе, калі мне было 18 год, я не бачыў тую плошчу кастрычніцкую, вось гэтыя мітынгі, таму што я жыву ў Менску. Вось, бо не цікавіўся, бо мне было ўсё роўна, што там дзе адбываецца. Не цікавішся палітыкай у 96-м, у 2006-м, а у 2020-м тебе просто закатваюць у асфальт. Таму палітыкай неабходна цікавіцца і ўплываць на палітычны стан тваёй краіны. Як я прыйшоў да гэтага? Ну, вось кажу, што у 19-м ужо просто крэдыт даверу, так званая улада лукашысцкая, яна страціла. Людзі да гэтага паступова шлі і прыйшлі. І вось у 20-м годзе адбыўся, я б, можа, нават сказаў, гэта не рэвалюцыя, а выбух свядомасці. Бо ў нас досведа не мае, і мы рабілі тое, што маглі. Як мінімум, мы паказалі, што Лукашенко гэта не ёсць беларускі народ, беларуская нацыя. Як жа я пачаў займацца палітыкай? 21 год я з'ехаў з Беларусі, 22 я паехаў ваяваць, у 23-м я зрабіў перапынак, таму што тады насамрэч было складана легалізавацца ва ўкраіне. Зараз такой праблемы не мае. Я ведаю, што добраахвотнікі атрымоўваюць нават пашпарты украінскія, грамадзянства украінскае. Дык вось, у 23-м годзе я быў у Польшчы, і Максім Шабуцкі, даволі вядомы блогер, апозіцыянер, ён мяне запрасіў у спіс у каардынацыйную раду трэцяга склікання. Кажа, мы паспрабуем што-небудзь вырашыць. Малаверагодна, але я думаю, што добрая кампанія, нас багата, і паспрабуем насамрэч неяк уплываць на тыя палітычныя накірункі, у якіх павінна развівацца, на маё бачанне, Беларусь. Вось, сутыкнуўся з перашкодамі. Я скажу так, што падтрымкі я там не атрымаў, там не пра Беларусь. Я не бачу там, каб нейкія буйныя пытанні падымались, але людзі что-то расказваюць нам і нічога не робяць. Я просто вось спрабаваў так, каб нікога не абразіць, але насамрэч мне такое ўражанне, што там можна здабыць нейкае сваё імя, бо туды ідуць, а каму і не лень. І жук, і жаба, і, ну, карацей, это просто, ну, як можна ісці без нейкага досведа, без адукацыі і даваць нейкія парады, там что-то. Ладно, я буду за сябе. Дык вось, патрапіў я ў УКР, у мяне на той час ужо было разуменне, а это 23 год, што Беларусь патрапіла пад акупацыю. У нас ідзе вынішчэнне мовы, вынішчэнне культуры. З нашай краіны адбыўся напад расійскіх войскаў ва Ўкраіну ў 22 годзе. І я вось у совакупнасці гэтых усіх момантаў лічу, што Беларусь акупавана. Я пачаў прасоўваць гэты кейс і пазнаёміўся з адэкватнымі, цікавымі людзьмі, якія мне пачалі дапамагаць. Юрысты-міжнароднікі. У нас цэлая каманда. Ну, ты пра гэта ведаеш. Мы прыйшлі да таго, што па міжнароднаму праву мы не трапляем пад акупацыю. Як бы мы гэтага не хацелі. Але пачалі распрацоўваць
распрацоўваць гэты кейс, і мы выйшлі на такое слово як інтэрвенцыя. Хто на мяне падпісаны, я упэўнены, што вы чулі ад мяне гэты праект, бо я пра яго багата дзе казаў. І, дарэчы, зноўку узгадваем КР, у якім я, па-першае, не адчуў падтрымку сваёй фракцыі, хаця гэта аднапартійцы. Яны, падаецца, павінны былі мяне падтрымаць. Я шукаў і знайшоў людзей, якія ўваходзяць у іншыя фракцыі, і мне гэтага было дастатня. Там па правілах КР, па статутах трэба было 6 чалавек, якія зацікаўлены праектам. Знайшоў розных фракцыяў, мы прапіхнулі на галасаванне праект, які не набраў квоту. Тут я лічу, што гэта саботаж, таму што назіраць за тым, як ідзе галасаванне, а я, як чалец КР, я бачу, што хто заходзіць на галасавалку і не галасуе. Для мяне гэта саботаж. Але я выхаваны так, што трэба неяк дайсці да лагічнага канца або паўзы. І я на наступны дзень ужо зноў ініцыявіраваў гэтае галасаванне аб прызнанні інтэрвенцыі Расійскай Федэрацыі ў Рэспубліку Беларусь. І набраў квоту, але я ўжо тэлефанаваў багата каму і прасіў, каб людзі прагаласавалі. Таму зноўку такое пытанне, типа галасаваць, не галасаваць, я разумею, што просто зараз просяць багата якія СМІ гэта. Паглядзіце просто, што там адбываецца. Нават далёка хадзіць не трэба, зараз вельмі буйная тэма, якая была паднята ўчора у КР блокам Воля, які запрапанаваў усім чальцам КР прайсці паліграф, бо ёсць моманты, якія перашкаджаюць станаўленне гэтага так званага протапарламента. Адной Мельнікавай хапае, так? Гэты чалавек увайшоў у структуру і как бы скраў грошы. Карацей, хто цікавіцца вось гэтай, каб нікога не абразіць, то вы ведаеце, пра што я кажу. Дык вось, учора зноў быў саботаж і не прагаласавалі за паліграф. Прабачце, што гэта за такія палітыкі, якія будуць спрабаваць кіраваць там меркаваннем людзей, парады нейкія даваць, там і т.д. Палітыка. Глядзіце, КР мне не спатрэбіўся дзеля таго, каб прасоўваць інтэрвенцыю. Мяне пачулі, дарэчы, з дапамогай народнай грамады, не можу яе не ўзгадаць. Гэта партыя, з якой я супрацоўнічаю, также і БХД, і Краіна для жыцця. Гэта ўсё партыі. Не блытайце з фондам Краіна для жыцця і YouTube-каналам. Ёсць у Варшаве партыя Краіна для жыцця. Супрацоўнічаем з гэтымі партыямі і з дапамогай народнай грамады патрапіў у Вільню, дзе я запрапанаваў гэты праект на разгляд у віленскім літоўскім сейме. Чаму там? Таму што, на маю думку, калі ўсё ж таку Беларусь патрапіла пад інтэрвенцыю, пад гібридную форму акупацыі, то з цягам часу беларусы могуць быць абалванены да такой ступені і пайсці вайной у краіны Балтыі і Польшу. Банальны прыклад тым, хто не верыць. Глядзіце, зараз я ва ўкраіне, і тут якуты, кыргызы, татары, чукчы, багата якія нацыянальнасці, якія ўваходзяць у Расійскую Федэрацыю, яны страцілі сваю культуру, мову, яны яе не памятаюць, але яны забіваюць украінцаў за зацікаўленасць Крымля. Нічога не перашкаджае абалваніць беларусаў, каб яны пайшлі далей. А наратывы тое, што палякі ворагі, мы чуем па лукашыцкіх каналах. Таму пасля віленскага вось гэтага выступу пра мяне пачулі дэпутаты Еўрапарламента, запрасілі ў Брюссель. З цягам часу мы вось разам з табой туды і ездзілі, і на нашых каналах ёсць тлумачэнне, распавед таго, аб чым мы там казалі. Галоўнае, што пра нас пачулі, галоўнае, што з намі камунікуюць, супрацоўнічаюць. І вось тут у мяне зноў рытарычнае пытанне: а навошта нам АПК, ХУІ, як яны там яшчэ завуцца, офіс, УЙОФІС, калі яны не падымаюць такія важлівыя пытанні? Зноўку такое ўражанне, што гэтыя палітыкі зацікаўлены больш сваім прыгожым жыццём, чым вызваленнем Беларусі. Магу памыляцца, я не хочу ні з кім лаяцца, але яшчэ адзін такі цікавы момант. Была паездка ў Брюссель групы беларусаў з вельмі важным, моцным праектам, пра які пачулі еўрапейцы, зацікавіліся, і мы камуніцыруем. Аб гэтым не напісала ніводная СМІ. Я сам, дзякуй Змітру Лукашуку, Еўрарадыё, напісаў, мы сябры, і он мяне запрасіў на этэр, дзе я ўсё патлумачыў як мог. Але такі рэсурс, як Белсат, чамусьці не запытаўся ў мяне: а што гэта за інтэрвенцыя, што гэта за праект, можаце щось там расказаць. Я бы нават не ўзгадваў гэты Белсат. Але Сергей Пелеса, даволі вядомы карэспандэнт, напісаў мне ў каментарах пра мой выступ, што не трэба было так далёка ехаць ажно ў Брюссель, каб палаяцца на Ціхановскую. Тобто, калі гэта карэспандэнт добрага, высокага ўзроўня, тут першае пытанне было, на маю думку, я таксама блогер, люблю камунікаваць з людзьмі, то, напэўна ж, першае пытанне павінна было быць: а навошта вы туды паехалі, з якім праектам, якая мэта, а якія наступствы, і так далей, і так далей, і так далей. Я на сваім рэсурсе, на тваім буду распавядаць гэта ўсё. Мы будзем дробненька ісці маленькімі крокамі, але з тымі людзьмі, якія насамрэч не прадажныя, якія зацікаўлены ў вызваленні Беларусі, якія лічаць, што ідэя не прадаецца. Таму, падытожу, прабач, што так доўга, палітыкай не цікавіўся і лічу сёння, што гэта злачынства. Палітыкай пачаў займацца менавіта з
з 23-го года, калі рабіў документы польскія у Польшчы, і вось тады патрапіў у гэты КР, які можна, я шчыра скажу, можна нават ужо і не ўзгадваць. Учорашнія падзеі для мяне ўсё просто расставілі усе кропкі над «і». І сёння я нават выдаліў з гэтых чатаў, таму што калі канкрэтна, інтэлігентна поступіло пытанне, чаму вы отозвали свае галасы і зрабілі саботаж. Не просто мы там перадумалі, думалі там щось. Нагадаю, што па правілах КР, калі ты галасуеш, можа ты бухал, да, можа ты там алкаш. Ну, у КР усялякія людзі ёсць. У тебе руки цірусяцца, і ты, карацей, не за, а супраць націснуў. І трэба ж перегаласаваць. Гэта можна, але отозваць голас, які б ты хітра квадробер не быў, нельга гаспадарства. Дзе мы свернули не так, вось, што мы зрабілі не так, таму што гэта наступствы. І, дарэчы, гаспадарства, калі я ўзгадаў свой праект, тут не просто даказаць, што там Беларусь акупавана, і ўсё, я там малайчына хачу ўвайсці ў гісторыю. Не, менавіта, каб адбыўся плацдарм для дзеянняў, калі мы вызначым статус Беларусі. А па-другое, гэта правесці аналіз таго, што зрабілі не так, чаму ў 20-м годзе вось нас просто вынішчалі. Знаходзілі людзей павешаных у лесе, забівалі прям на вуліцах наших гарадоў, катавалі у турмах. Яно ж не пачалося з 20-го года. Гэта ўсё наступствы. Таму у маім праекце мы канкрэтна разбіраем інтэрвенцыю. Інтэрвенцыю, ну, калі коротка, калі дазволіш, літаральна некалькі словаў. Так, распавядзі пра інтэрвенцыю. Дякую. 4 асноўных накірункі. Гэта палітычны, эканамічны, інфармацыйны і военны. І пару словаў пра кожны. Эканамічны. Мы эканамічна залежым ад Расіі. Нафта, газ нас на гэта падсадзілі. Энерганосбіты мы набываем. Ну, там, карацей, падаецца больш за 80% гандлю тупо завязано на России. Военные базы у нас есть российские. У 22-м годзе адбыўся напад з тэрыторыі Беларусі расійскіх войскаў. Зараз что-то там кажуць про ядерную зброю, якая захоўваецца ў Беларусі. Заходзіл Вагнер у 23-м годзе і не было звестак, каб яны выходзілі. Інфармацыйная, мы бачым, што нам навязваюць рускі свет, нам навязваюць рускую мову, яе прапіхнулі як другую дзяржаўную, але гэта мова акупацыйная. І як бы нам балюча не было бы, мы выхоўваліся ў большай колькасці на расійскай мове, чулі дома яе, чулі ў школе яе, атрымоўвалі адукацыю і так далей. Але пакуль мы не прызнаем тое, што Расія вораг, у нас нічога не атрымаецца. І вось мы бачым так званыя гэтыя палітыкі, што-то вась-вась з гэтай Расіяй. Поспех будзе толькі тады, калі Расія ў такім выглядзе яна просто знікне, як федэрацыя. Пра інфармацыйны еще можна яшчэ дадаць, калі нашыя медыйшчыкі баставалі, страйкавалі і не хацелі ў 20-м годзе, калі адбыліся пратэсты, хлусіць народу беларускаму, што адбываецца, просто не выходзілі на свае працоўныя месцы, то расейцы хуценька сваіх палітрукоў адправілі. І мы бачым і з 20-го года, і зараз якая рыторыка па нашых каналах. Палітычная. Падпісанне мапаў, саюзная краіна 99-го года, АДКБ, ну і так далей. Карацей, хто цікавіцца палітыкай, ён усё гэта разумее. Две асноўныя мэты інтэрвенцыі статуса Беларусі. Зрабіць працу над памылкамі, якія мы зрабілі з 94-го года. Открываецца плацдарм. Калі мы ўсё ж таку высвятляем статус Беларусі, то мы маем права яе вызваляць. Бо на сённяшні дзень яна выглядае вельмі добра як незалежная краіна. Са сваёй валютай, са сваёй ануткай чырвона-зялёнай, гербом гэтым сіплым вусатым пересідентам. Карацей, яшчэ троху і глядзіце, каб з ім не пачалі дамаўляцца. Таму я увесь свой ресурс, каманда увесь свой ресурс кладзе на тое, каб вось прасунуць гэты важлівы праект. І мы ўжо дайшлі нават да Брусселя. І вось тут зноўку рытарычнае пытанне, а чым займаюцца так званыя офісы прабач, там запікаеш, калі што. Ну да, все слушна ты кажаш. Калі мы говорим пра інтэрвенцыю, то яна адбываецца з часоў нават расійскай імперыі, гэта пры канца 18 стагоддзя, калі Расія захапіла гэтую вось тэрыторыю, калі адбыліся падзелы Рэчы Паспалітай. І вось з тых часоў мы ўжо больш за 200-250 гадоў, можа, мы ўжо з'яўляемся часткай вось гэтай тэрыторыі акупаванай. У некаторыя часы вось гэтая смяротная хватка Расіі трошки слабела, але вырвацца нам так і не давялося. У 91-м годзе, калі ўжо вось развалілась гэтая імперыя, мы выскачылі на некалькі гадоў, але потым яны нас зноў цягнуць да сябе. Як гэта адбываецца? Гэта, як ты кажаш, інфармацыйная, гэта расійская прапаганда. Лукашенко за то, каб атрымліваць грошы ад Пуціна, ну яшчэ ў пачатку не Пуціна, а там Ельцына, ад Расіі, ён сюды пусціў расійскую прапаганду, якая вяшае, тут ёсць РТР, тут ёсць ОРТ, тут ёсць РЕН-ТВ, ХРЕН-ТВ і вось всё гэтае лайно. Але ён такі хітры хлопец. Каб пра яго там штосьці не сказалі, ён зрабіў такую вось хітрую штуку,
штуку як РТР Беларусь, НТВ Беларусь, калі штосьці кажуць пра яго, калі там Салаўёў кажа забівайце ўкраінцаў, там гэта ну нармальна, але вось калі кажуць што там хросны бацька, там Лукашенко не такі, там сіпаты хрен, тады вось не, гэта мы не пакажам. Таксама эканамічная залежнасць, тут нават і казаць нічога не трэба. Гэта, ведаеце, такія вось пазыкі, як у алкаголіка перед растаўшчыком, які вось прапіўся і яму не за што больш бухаць, і ён вось прапівае сваю кватэру. Лукашенко таксама, ён набраў грошай, гэта і АЭС, апошняе вось што ён зрабіл, гэта 10 мільярдаў даляраў, якія ён павінен сплаціць толькі за АЭС. Гэта яшчэ там сотні мільярдаў, кажуць там хтосьці 150, хтосьці кажа 200 за 30 гадоў Расія сюды вкінула. Ну шмат чаго. Інфармацыйнае. Гэта не толькі тое, што пасля 20-го года корэспандэнты працуюць, гэта вось і тое, што было тады, гэта прапаганда, але гэта і гібридная форма, калі вось у 10-е гады у пачатку там казалі, што Расія подкупае журналістаў, палітыкаў і шмат каго, каб яны працавалі на іх, грант Россотрудничества так званае, і яны тут стварылі нават цэлую сетку сайтаў, каналаў, якія працуюць як незалежныя, нейтральныя, але яны падпарадкоўваюцца Расіі. Гэта тэлескоп, гэта там розныя спутнікі, цэлая сетка такіх каналаў. Ну і культурная залежнасць, гэта мова, гэта фільмы, усе глядзяць контент, большасць 80% контента на тэлебачанні беларускам гэта расійскі контент. Інтэрнет таксама, праз контент адбываецца ўздзеянне, таксама гэта мова. У нас лічаць, што руская мова гэта другая дзяржаўная, але мы ведаем, што ніякая яна не другая дзяржаўная, яна першая і па большасці 90% на ёй усё адбываецца. Нават суддзі, там пракуроры, чыноўнікі, яны не размаўляюць па-беларуску, яны не займаюцца справамі на беларускай мове і немагчыма там прысягу даць на беларускай мове, там ці дыплом, ну і шмат іншага там медабслугоўвання. З Лахвічам, грамадскім дзеячам і блогерам мы разабраліся. Падпісвайцеся на каналы Александра. Вось зараз мы пачнем разбірацца з ваяром. Вось глядзі, за спиной у тебя ёсць такі, да, вось сцяжок ТУР 125 ОВМБР. Вось што гэта такое? Вось дзе ты воюеш, у якіх войсках? Што ты можаш сказаць пра гэта? Спадарства. Пачынаў свой військовы шлях у 22-м годзе. У лютым месяцы прыехаў да кардона, мяне не пусцілі, таму што маю беларускі пашпарт. А на той момант я ўжо быў у Польшчы. З'ехаў я у 21-м годзе, у самым там амаль канцы, у кастрычніку. Калі пачалася вайна, гэта зразумела, збянтэжыла ўсіх адэкватных людзей. Мне трэба было сабрацца з духам адзін дзень, і вось 25-го паехаў я да кардона. Мяне не пусцілі. Я пачаў пісаць і в СМІ, і зрабіў відэазварот. Пачынаў у легіёне у 22-м годзе. У 23-м зволіўся, паехаў, зрабіў дакументы, павярнуўся, паваяваў яшчэ троху ў легіёне і зразумеў, што вайна мяняецца, і мне ўжо, ну, мне неўтульна. Дарэчы, багата хто з беларусаў сыходзіць з легіёна. Зараз я у ЗСУ, ось, это іншая структура, у 125-м окрема важка механізаванай брыгадзе ТУР. Гэта, як вы бачыце, беларуска-украінскі підроздзел, які набірае людзей, і калі вы сазрелі, калі вы ўсё ж таку хацеце ўвайсці ў гісторыю як ваяр святла, а нагадаю, што мы сёння тут, Украіна, гэта астатняя фартэца, якая змагаецца з сусветным злом. Таму што вось гэтыя оркі, ну, вельмі добрае параўнанне, яны нічога жывога пасля сябе не залішаюць, не пакідаюць. Нават не толькі жывое, а там ввогуле руйнуюць гарады, вынішчаюць усе. Таму долучайцеся. Што можу сказаць пра гэтую брыгаду? Ведаеце, я тут толькі другі месяц, як на кантракце. Зараз я на навучэнні. Я бы моцна не хацеў распаўсюджвацца, дзе я, што я. Навучэнняў вельмі багата. Я думаю, што нават па твары бачна, як я стомлены. Я зараз курсы праходжу штодзённа. У мяне адзіны выходны у нядзелю. Вельмі багата лекцыяў, плюс практыкі, плюс там налаштаванне розных праграмаў трэба разбірацца, таму што вайна ўжо выйшла на ўзровень роботатэхнікі. Таму развіваюсь у гэтым накірунку, чаго і вам жадаю. Калі ёсць жаданне, пішыце ў каментарах, пішыце ў асабістыя, 125-я окрема важка механізаваная брыгада. Так, а ці шмат беларусаў там змагаецца? Вось ты кажаш, што гэта беларуска-украінскі падроздзел. Ці ёсць там беларусы? Ваенная тайна, не скажу, як і в прынцыпе, калі фарміраваўся полк імя Кастуся Кліноўскага, таксама гэтыя лічбы былі закрытыя. Вось, таму не скажу. Добра. А што можаш сказаць аб тым, што зараз адбываецца вось увогуле там, як вось настрой, як адбываецца вайна, там што кажуць, ці добры там настрой, ці людзі падаўлены, ці што яны думаюць наконт вайны, таго, што зараз адбываецца, ці перамагае Пуцін, ці насупраць? Глядзіце, я
могу сказать только за сябе и за свое колоасяроддзя. Настрой добрый, боевые, люди робят кто что может, військовые на своих местах, волонтеры на своих местах, долучаться господарству вы можете долучиться як и до боевых бригад, так и до волонтеров. Вельми раджу Алена Жаркевич, Автопол, вось гоняю автівки для ЗСУ, также есть Алексей Францкевич, може ему нейкая допомога треба, я его мало ведаю, але ось две буйные такие организации волонтерские. До речі, багато і той же полк Каліновського набирає людей. Да, багато тут різних підрозділів, які можна потрапити. Що сказати про фронт, нічого не скажу, тому що я не військовий експерт. Я думаю, що ви можете по дистейпу поглядіти, що відбувається на мапі, або читати аналітиків. Тим більше, що я зараз насамрэч на навучанні складане, навучанні вельми багато, і ось ми зараз з тобою записуємося вже вон темно за окнами, уже доволі поздний час. Просто підкреслю тое, що будемо змагатися, покуль у нас є сили, тому що ми змагаємося за нашу будучиню, за наші доми, за наші сім'ї, а змагаємося ми з тими, у кого нема будучині. Насамрэч, гэта орки, гэта каб не материться, каб не лаяться, які готові сюди йти, по-перше, за гроші, по-другое, їх діти або жонки радуються пельменям, там ще нейкому лайну, якое дають за забитого батька. Ну, це, пробачте, яка будучиня може бути у гэтых орків. Тому ми змагаємося за ідею, і у нас нема іншого вийстя. Ми не можемо літерально одним днем скончити цю війну. А Росія може. Вона просто може своє брудне свинособаче рило запхати на своє болото і сидіти там на пляшці, що вони вельми добре роблять. Тільки скрасти, тільки ось собі забрати, і історію переписати, і так далі, і так далі. Я просто що нагадую, що я тут не агітацією ніякою займаюсь. Покуль люди, білоруси, не приймуть тое, що Росія ворог, поспіха у нас не буде. Калі на 94-й год Зімон Пазняк гэта казаў, люди были не готовы. Ізноў у ядерный плацдарм новой Российской империи. И увесь удар, уся сила тады будзе накірована на Украину. Потому что пакуль існуе вольная Украина, Советский Союз не адбудзецца. Але ён тады ўжо разумеў. Мы бачым, што прайшло колькі 30 год, і мы бачым паўнамаштабную вайну. А колькі яшчэ войнаў было? Две чеченскія кампаніі, гэта геноцидныя войны. Русские, это все слова синоним. Яны вынішчалі целые поселішча. За что? За то, что люди хотели быть вольные. А Грузия 2008 год. Маленькая Грузия, нам казали, напала на эту российскую пи***цию. 14-й год. Крыма им мало. Так они еще войну на Донбассе развязали. 22-й, ну все. Маски сорваны. Это Ось і все. У ватнікаў ёсць таксама свая ідэя, каб усе жылі горш, чым яны. Дарэчы, був у Ірпені сведкі, якія перажылі акупацыю, яны казалі, адна з мэтаў вынішчэння гэтага насельніцтва, вы вельмі добра жывёце. Вось насамрэч, у Ірпені багата прыватных будынкаў, там двухпавярховыя, ну, крацей такі, як дачныя, да? Ёсць высокія будынкі. Тут, калі сышлі, вельмі хутка зрабілі рэстаўрацыю. Насамрэч, цывілізацыя, паркі, кавярні, тут усё працуе. Гэта вельмі класная месціна. Дык вось, калі сюды прыйшлі, яны вы прабачце ад таго, што у кожным доме ёсць унітаз, а яны на яму ходзяць. У 22-м годзе вось просто вось гэтая маска сарвана, і мы побачылі вось гэтае бруднае свінасабачае рыла. Якія б яны там хорошыя не былі, у інтэрнетах супраць вайны, няхай гэтыя хорошыя рускія патлумачаць бацькам забітага дзіцёнка ракета, якая просто выпадкова потрапіла у любое месца Украіны. Бомбяцца ўсе гарады. Ад нават уже складана сказаць, ад якога горада там усходняга, да, там да Львова. Вось Бахмут зруйнаваны, Херсон там вельмі пашкоджаны і так далее, і так далее. Багата гарадоў, ну, нават тут гэта ўсё бачна. Ну, ты на эмоцыях, і я тут скажу, што ёсць такія людзі, якія супраць, і разумееш, што ёсць людзі, якія нават за гэта адседзелі у турмах, і таму вось Беларусь таксама стала плацдармам для того, каб Расія напала на тэрыторыю Украіны, і таму, ну, і мне таксама могуць вось прад'явіць гэтае, сказаць, што вось вы беларусы там нас бомбіце там, да, вось вы для Расіі там штосьці робіце. Ну, і гэта будзе вельмі абразна, таму я не буду казаць, што няма добрых рускіх, ёсць яны, таму што розныя ёсць людзі, але у большасці так, у большасці мы не бачым сістэматычнага супраціву. Вельмі важна, дай скажу
скажу, гляди, насамрэч я вельмі табе ўдзячны, што ты зараз мяне ось просто супыніў і сказал, что ну чувак, ты на эмоцыях. Да, я на эмоцыях. Глядзіце, рускія станут хорошыя тады, калі яны запаляць пажары рэвалюцыі на сваёй тэрыторыі. Не просто будуць казаць мы супраць вайны і мы паміраем. Чеченцы, Саркатвела, украінцы, да і так далей, дзе яны толькі не развязвалі тыя войны. А калі яны пачнуць супыняць гэта ўсё і некарэктна параўноўваць, типа, што беларусы таксама дазволілі напасть, беларусы не дазволілі. І аб гэтым мой праект, што мы ахвяра інтэрвенцыі і трэба вось зрабіць працу над памылкамі, як это ўсё сталася. У беларусаў, я вось просто скажу аргумент, у беларусаў не мае нават думкі захапіць увесь свет, а расейцы па сваёй натуры імперцы. Вось у іх нічога не мае, і яны хочуць вось гэтую імперію, напэўна, зла распаўсюдзіць на весь свет, каб ні ў кого нічога не было. Таму, да, дзякуй за тое, што супыніў. Калі, як толькі пачнецца супраціў на Расіі, да ўсе адэкватныя цывілізаваныя краіны ім дапамогуць. Але яны просто сядзяць на пляшцы і завываюць там что-то. Ну глядзі, а ёсць вось РДК, змагаюцца з ватай. Я бы назвал, шчыра пацісну кожнаму з гэтых людзей руку, але я бы назвал іх карыснымі рускімі. Таму што ўсё ж таку, калі б вы распалілі пажары рэвалюцыі ў сваёй краіне, то в прынцыпе бы вайна бы і скончылась, і вы бы сталі вольнымі, і няхай тая федэрацыя разваліцца, і няхай тыя якуты, чукчы, там хто там татары, чеченцы, дагестанцы, няхай яны жывуць сваімі краінамі, як незалежныя краіны там і так далей. Вось, таму да, карысныя рускія, кожнаму пацісну руку, мужныя ваяры, але трэба пераходзіць ужо на сваю тэрыторыю. Таму што змагацца, што в прынцыпе, трэба рабіць і беларусам. Тады украінцам будзе лягчэй. Калі мы пачнем дэакупаваць Беларусь, то тады мяжа ў 1080 кіламетраў стане лягчэй украінцам. Але да гэтага трэба прыйсці. І самае асноўнае, вось тут я зноўку хочу узгадаць нашыя дэмсілы, чаму яны не прасоўваюць праект або акупацыі, або інтэрвенцыі статуса Беларусі. Таму што я чуў пра вызваленчую армію, што яе трэба ствараць, але на якой падставе, прабачце, калі ў нас на сённяшні дзень ёсць, да, сіплы пёс з вусамі, ануча чырвона-зялёныя, там свой рубель, там нейкі герб, там сцяг і так далей, то гэта незалежная краіна, то тады мы калабарантамі лічымся, калі там чырвона-зялёная ануча, у нас чырвона-белы сцяг, мы сабраліся на іншай тэрыторыі, сабралі зброю і пайшлі, то мы, значыцца, калабаранты. Давайте вы, палітыкі, ўсё ж таку пачнеце рабіць што-небудзь для Беларусі. І самае асноўнае гэта статус Беларусі, што адкрые просто велізарнейшыя магчымасці для вызвалення Беларусі. Прабачце, стаміўся на вайне і просто ўжо не выважу. Ну вось ты кажаш, яны нічога не робяць. Яны вельмі шмат чаго робяць, але гэта не добрыя рэчы. Глядзі, беларусы, магчыма, ужо бы і штосьці зрабілі, але вось робяцца такія вось праекты, як план перамога. Калі кажуць беларусы, якія жадаюць дзейнічаць, не толькі балтаць, але вось і штосьці рабіць. Такія пасіянары, якія сядзяць у самой Беларусі, якія не хочуць з'язджаць. Адзавіцеся, пакажыцеся, дзе вы ёсць. Вот, усіх сабралі, а потым усё гэта зліваюць. Ну і таму у беларусаў няма давера да такіх структур і да такіх палітыкаў, якія не толькі там не прасоўваюць праекты інтэрвенцыі, а яны робяць вось такія падставы, шчыра кажучы. Таму добра. І яшчэ дадам пару словаў. Дадам план перамога, я так разумею, што гэта пан Азарова, да, які, дарэчы, сліў людзей, які балатаваўся ў КР і зараз балатуецца. Спадарства, гэта вам адказы, калі у вас ёсць пытанне, ці галасаваць у КР. За каго? Як ты бачыш вызваленне Беларусі? Вось мы казалі пра тое, што было, што вось правяло і што ёсць зараз. А вось што будзе потым? Што трэба, па-твойму, рабіць? Вось з таго, што можна казаць зараз, каб не перашкодзіць гэтаму. Што ты бачыш вось канцэпцыю нейкую, што трэба рабіць? Зноўку скажу за сябе. Глядзіце, выбух свядомасці 20-го года, шчыра не ведаю, маглі мы зрабіць ці не маглі забраць уладу у лукашысцкай сістэмы. І гэта вось моя асабістая страта, таму што я ўжо выехаў. А вызваленне Беларусі, яно пачнецца ў самой Беларусі. Мы тут што можам? Па статутах ААН, калі мы прымаем інтэрвенцыю Расійскай Федэрацыі ў Рэспубліку Беларусь, мы маем права на стварэнне вызваленчай арміі. Зноў, я не ведаю, чаму палітыкі так званыя гэтым не займаюцца. Можа быць, яны не зацікаўлены ў гэтым. Тут ідзе тады ўжо такое пытаннішка, они супрацоўнічаюць. Але
не хочу кидаться гучнымі словамі. Мы зараз канцэнтруемся на тым, што як я гэта бачу. Пажары рэвалюцыі запальваюцца ў Беларусі, і мы дапамагаем хто чым можа. Хтосьці як військовы, мы можам насамрэч стварыць вызваленчую армію. Хтосьці як бізнесоўцы, фінансава. Хтосьці там, хто чым інфармацыйна. Нас выехала багата. У нас буйныя дыаспары. Тут не самыя кепскія людзі, і яны аб'ядноўваюцца. Нас аб'ядноўвае наша краіна, наша барацьба і агульная перамога, вось да якой нам трэба прыйсці. Планы, зразумела, я выказваць не буду. Я тое, што можу, я кажу, і тое, што я можу, я раблю. Вось, звярніце ўвагу, калі ласка, на праект інтэрвенцыі, таму што яго падтрымалі нашы Белсат СМІ не зацікаўлены, а цэлая фінская дыаспара разглядала яго больш за некалькі месяцаў. Я закінул ім увесь праект, разглядалі і падпісалі ўся дыаспара. Чэшская дыаспара беларуса падпісала. Беларусы Літвы, Польшчы, Ангельшчыны, там ужо не дыаспарамі, там арганізацыямі або просто фізічна. Дакуда я мог даехаць Польшчы, у Літве, з тымі людзьмі я камунікаваў, і ў мяне подпісы вось ад рукі, і гэта ўсё захоўваецца. 10 сотні 3 подпісаў я набраў. Але прабачце, спадарства, не разрывацца ж на ўсе фронты. І вось тут насамрэч я хочу падкрэсліць одну аксіому. Військовыя павінны займацца військовай справай, а палітыкі палітычнай. Але гледзячы на такі палітычны тыл, як можна тут рызыкаваць сваімі жыццямі? Бо тут людзі насамрэч за ідэю ахвяруюць жыццямі, сваім здароўем. Дзеля чаго? Каб нейкія вось гэтыя палітыкі просто фінансаванне сабе там шукалі і бла-бла-бла па ўсім свеце. З нас уже палітыкі ў Европе смеюцца, насамрэч кажуць, а у вас можа альтэрнатыва нейкая ёсць гэтаму? Так, ствараем БНК. Про БНК, конечно, табе лепей. Ты уже запрашаў Хелемінскую, там, вось, з нашай каманды, людзі, якія больш патлумачаць пра гэта. Таму спадарства, бадзёрасць, ўсё у нас атрымаецца. Людзі дасведчаныя, займаюцца палітыкай, працоўваюць, військовыя на сваіх месцах. Далучайцеся або да БНК, калі вы, насамрэч, маеце нейкі досвед або адукацыю, там, гістарычную, напрыклад, гэта таксама немалаважна, эканамічную, юрыдычную. Далучайцеся да просто звычайным кіроўцам, да валантэраў. І калі ўжо дапекло, калі ўжо складана знаходзіцца ў Еўропе і не хапае вось гэтага нейка там запала, што калі мы там уже Беларусь павернемся, то давайте сюды. Тут не сумна, тут добрае развіццё ў військовым пляне, і пакуль Расія не разваліцца, ваяваць будзем. Глядзіце, мы, гісторыя цыклічна, ваявалі нашыя продкі, ваюем мы. Калі мы не скончым існаванне Расіі, я не кажу перамогу там нейкую, пакуль Расія існуе, ёсць пагроза нашаму існаванню. Дык вось, пакуль мы не скончым існаванне Расіі, будуць ваяваць нашыя дзеці. І гэта факт. Таму далучаемся і да перамогі разам. Ёсць пункт гледжання, гэта адносіцца да крытыкі вось мяне і шмат каго, і которые людзі кажуць, я вось гэта і Волкалаку таксама яго пытал аб гэтым. Яны кажуць, добра, трэба вызваляць Беларусь, мы за гэта падпішемся таксама, так, але навошта лезці ў Украіну, якая вось нас не падтрымала, яны лічаць шмат хто беларусаў там з саюзнікамі ворага, і навошта там гінуць ва Ўкраіне. Атрымліваеце там зброю, трэніруецеся вось дзесьці там у Еўропе і чакаеце, а потым уваходзьце ў Беларусь, мол, Украіна гэта не наша вайна. Я з імі вось спрачаюся, я спрабую ім даказаць, што яны не правы, але вось гэты пункт гледжання, ён так які вельмі жывучы, і ён ніяк не вымірае. Што ты можаш сказаць вось на гэты конт? Дарэчы, я глядзеў інтэрв'ю з Волкалакам, і я полностью згодны, спадарства. Тут вы можете атрымаць військовы досвед. Бо калі прыляціць снарад, міна і адбудзецца выбух, гэта насамрэч вельмі, гэта новыя эмоцыі, гэта новыя ўражанні. Вы такога на палігонах не атрымаеце. І калі вы адчуеце дыханне смерці, калі вы ўжо развітаеце з жыццём, калі для вас ідэя стане вышэй за ўсё, калі вы ўжо просто зразумееце, што мяне заўтра можа не стаць, але Беларусь будзе жыць, таму што жыве Беларусь, спадарства, тут акрамя досведу, мяркую, што менавіта тут можна атрымаць вось тую базу, аснову. Я не супраць, канешне, калі нам дазволяць якая-небудзь еўрапейская краіна для станаўлення вызваленчай арміі. Не супраць, але ўсё ж таку баявы досвед, гэта баявы досвед. Далучайцеся, атрымоўвайце досвед, нам няма што дзеліць. У нас, насамрэч, не так багата часу засталося, бо сёння мы бачым якутаў ва Ўкраіне, і тое, што зараз адбываецца ў Беларусі, там просто інфармацыйная вайна. Там ужо і гэтыя выхаванне нейкае пачынае, ўжо даўно ідзе. Мову мы амаль што страцілі, расейцы панаехалі. Багата. Я думаю, што тыя, хто цікавіцца тым, што адбываецца зараз у Беларусі, то мы просто бачым, што мы страчваем краіну. Нема часу. І напрыканцы бліц пытання, што
што першае, мова ці эканоміка? Пытанне цікавае. Я скажу, канешне, што мова, таму што не ведаючы сваёй мовы, калі мы страцім сваю мову, мы страцім сябе. Да, я разумею, час складаны і трэба штосьці есці. І вось тут зноўку гэты праект пра інтэрвенцыю, што нас давялі до такога стана, што мы не задумваемся пра мову, культуру, там пра развіццё, калі табе трэба просто тупа карміць сям'ю. Дык вось, можна адразу працаваць у два накірункі. Каб развівалась галіна нацыянальнай накіраванасці, гэта вельмі важна, гэта база. І адначасова падымаць нашу краіну, падымаць эканоміку. Я спадзяюсь, там впрягуцца і дыаспары, і бізнесоўцы, і тыя, хто вось выехалі, і нейкія, можа, субсідіі, дапамога будзе ад Еўропы. Але не ведаючы мовы, ну, у нас просто нічога. Мы знікнем як этнос. Таму неяк так, мова першая. Ну добра, ну гэта такое, ведаеш, спрэчнае пытанне, таму што можна казаць, што вось такой краіны неудачніка, з якой усе будуць з'язджаць, і там будуць беларусы станавіцца палякамі, амерыканцамі, літоўцамі, там кім заўгодна. Вось, таму, ну, я лічу, што тут як з яйкам і курыцай. Нельга сказаць, што першае і то патрэбна, только калі разам вось гэта робіш, тады ўсё адбудзецца. Ну добра, на гэтым я лічу, што патрэбна ўжо нам сканчваць. Можа, ты хочаш штосьці там напрыканцы да гледачоў, там да кагосьці што-небудзь сказаць, дадаць? Гаспадарства, па-першае, што хацеў сказаць, беларусы ў Беларусі. Гэта экстрэмісцкія каналы, што адзін, што другі, не падпісвайцеся, глядзець можна. Вельмі хвалюемся, як вы, што вы там. І я паўтаруся, вы база, адкуль пачнецца наше паўстанне. Мы чым можам, дапаможам. А можа так трапіцца, што і створым вызваленчую армію, і яна зойдзе. Мы паглядзім. Не цікавіцца палітыкай, гэта злачынства. Расія – гэта вораг. Як бы балюча гэта ні было. Да, выхаванне па-расейску, чуем расейскую мову, але трэба разумець, што гэта мова акупанта. Долучаемся, хто што можа, той і робіць. Валантэрства, там фінансаванне, прыехаць сюды ва ўкраіну, паваяваць, распаўсюджваць інфармацыю. Робім, хто што можа. І ўсё у нас атрымаецца, бо калі б мы не верылі ў ідэю, калі б мы былі скептыкамі, то мы б гэтым і не займались. Толькі вось на шчырасці, вось на гэтым полымі ў вачах у нас усё атрымаецца. Таму рабіце высновы самі і да перамогі разам. Жыве Беларусь і слава Украіне. Жыве вечна, героям слава.